Евангелие паводле Марка, раздзел 4. І зноў пачаў навучаць каля мора. І вось сабраўся вакол яго велізарны натоўп, так што ён, увайшоўшы ў лодку, сядзеў на моры, а ўвесь натоўп стаяў на беразе каля мора. І навучаў іх многаму ў прыпавесцях, і казаў ім у сваёй навуцы: «Слухайце, вось выйшаў сейбіт на сяўбу. І сталася, калі сеяў, адно ўпала пры дарозе, і наляцелі птушкі, і падзяўблі яго. Другое ўпала на камяністае месца, дзе не было шмат зямлі, і хутка ўзышло, бо глеба была неглыбокая. Але калі паднялося сонца, звяла, бо не мела карэнняў, і высохла. А іншае ўпала ў церні, і выраслі церні, ды заглушылі яго. І не дало яно плода. Яшчэ іншае ўпала на добрую зямлю, і дало плод. Узышло і вырасла і ўрадзіла. Адно 30, другое 60, трэцяе 100. І казаў ім: «Хто мае вушы, каб слухаць, хай слухае». І калі ён застаўся адзін, тыя, што разам з 12 з ім былі, пыталіся ў яго адносна прыпавесцей. І казаў ён ім: «Вам дадзена ведаць таямніцу валадарства Божага, а тым, якія звонку, усё стаецца ў прыпавесцях, хаця тыя, што глядзяць і не бачаць, і тыя, што слухаюць і не разумеюць, і не навяртаюцца, і не атрымліваюць выбачэння грахоў». І гаворыць ім: «Не разумееце гэтай прыпавесці? А як жа ўсе прыпавесці зразумееце? Сейбіт, хто слова сее? А тыя, што пры дарозе, дзе сеецца слова, калі пачуюць, зараз прыходзіць шатан і вырывае пасеянае ў сэрцах іх слова. А тыя, што на камяністым месцы пасеяны, калі пачуюць слова, прымаюць яго адразу з радасцю, але не маюць у сабе кораня, таму нетрывалыя. Калі надыдзе прыгнёт або пераслед дзеля слова, зараз жа горшацца. А тыя, што ў цернях пасеяны, слухаюць слова, але клопаты веку гэтага і чары багацця ды прагавітасць да ўсяго іншага навокал, пранікаючы ў іх, заглушаюць слова, і яно не прыносіць плода. А што на добрай зямлі пасеяны, гэта тыя, што слухаюць слова і прымаюць ды прыносяць плод. Адзін 30, другі 60, а трэці 100. І казаў ім: «Ці на тое прыносіцца свечка, каб паставіць яе пад пасудзіну або пад ложак? Няўжо не на тое, каб была пастаўлена на падсвечніку? Бо няма нічога таемнага, каб не было аб'яўлена, ды нічога таемнага, каб не стала вядомым. Хто мае вушы, каб слухаць, хай слухае». Далей казаў ім: «Зважайце на тое, што слухаеце. Якою меркай вы будзеце мераць, такою вам адмераюць, ды дададуць вам, якія слухаеце. Бо хто мае, таму будзе дададзена, а хто не мае, дык і тое, што мае, адымуць у яго». І казаў: «Божае валадарства такое, як быццам чалавек пасеяў насенне ў зямлю. І ці ён спіць, ці ўстае ўночы і днём, а насенне ўзыходзіць і расце. І ён не ведае калі, бо зямля сама з сябе родзіць.
Перш зеляніну, пасля колас, нарэшце поўнае зерне ў коласе. І калі ўжо паспее плод, зараз гаспадар запускае серп, бо надышло жніво. І казаў: да чаго падобна валадарства Божае? Або якою прыпавесцю выявім гэта? Як гарчычнае зерня, калі пасеяна ў зямлю, ёсць найменшым з усіх зерняў на зямлі. А калі пасеянае ўзыходзіць, становіцца большым ад усіх гароднін і выпускае галіны вялікія, так што нябесныя птушкі могуць хавацца ў яго засені. І ў многіх падобных прыпавесцях ён прамаўляў ім слова, наколькі маглі яны пачуць. Ды без прыпавесці не прамаўляў ім, а вучням сваім асобна выясняў усё. Таго ж дня, калі настаў вечар, гаворыць ім: пераплывём на другі бераг. Адправіўшы людзей, як ён быў у лодцы, так і ўзялі яго, і іншыя лодкі былі з ім. І ўзняўся вялікі вятруга, ды хвалі пачалі біць у лодку, так што лодку залівала. А ён спаў на карме на падушцы. І будзяць тады яго і кажуць яму: настаўнік, ці ж цябе не рупіць, што мы гінем? І падняўшыся, прыгразіў ветру ды сказаў мору: замоўкні, суцішся! Дык спыніўся віхор, і стала вялікая ціша. І адазваўся да іх: чаму вы такія палахлівыя, што не маеце яшчэ веры? А яны састрашыліся вялікім страхам ды казалі адзін аднаму: хто ж гэта такі, што вецер і мора яго слухаюць? Амінь. Хвала Христу.